Так, а теперь на моем канале надо посмотреть, если теперь, секундочка, секундочка. Так, ты Так. ё где мыша? Вот мыша. Нашлась мыша. Ну, нечто не бачу себе, ти розумієш? Что? Я тебя не вижу. О, нечто. Ні, не бачу. Вот другой вопрос, что я себя не бачу. Ти мене не О, бачиш? нет, тебе уже вижу. Всё нормально. Мусиш себе бачити, я тебе включила. Всё. Всем привет! Приветствую вас у нас на канале Вітаночки. Вирус и Келлен Минской. Вот. Мы тут чуть-чуть запозднились с эфиром, потому что у Келлен много работы, про которую сегодня как раз она и расскажет. Ага, тут пишут, что звука нет. Есть немного. Есть немного. Что? Звук? Судовно. Дякую. Блин, Сара, заблокировать. Просто до свидания. Человек, который, блин, постоянно вот это, как его, бегает там с этим. У меня там Макс Чумаченко несколько раз выступал в эфире, блин, и потом начинается, он меняет ники, блин, приходит, а где Чумаченко попал? Иди, блин, на канал Чумаченко спрашивай. Телефон имеет, блин. Докладно. Звук слабый слишком. Сейчас, секундочку, поправим звук. Гук, зараз спробую поправити. И все, сейчас. Ой, почекайте, я могу вам просто такой дать. Зараз. А так, може, лепей буде? Так, распишите, коли ласка, расскажите. Я зараз подкручу микрофон себе чуть-чуть. Так мусить бути лепей. Пробачте, коли ласка, ён далеко стоял, я про его забыла просто. Так подождите, у кого звук слабый? У меня, либо у нее, или общий звук типа. Но это может быть у меня на канале просто, ну, то есть... Ну, я тебе гучнее не могу зробить, потому что зараз я себе послухаю. О, тебя слышно очень слабо. Ну, я тебе чую на своем канале вельми добра. И себе чую добра. Так, все, сябры. Так, поехали, Виталик. Часу мало, а працы шмат. Давай мы с тобой побузаторим, обмяркуем галоўныя тэмы и пойдем хтосьці. Звук в обох норм. Пане Сергію, вітаю, дякую щиро. Сьогодні такий нежданчик, як завсёды, а 10 вечора. Ми нечакано у неділю виходимо в ефір. Вітаю всіх. Итак, ребят, еще раз всех вас приветствую у нас на канале Осторожно Вирус, также на канале Асин Феникс и так далее и тому подобное. О, я понял, почему у меня звук слабый. Все будет нормально. Это я. Вот. Также на канале Келлен Минской. Сегодня я Келлен Минскую позвал. Она очень сильно не хотела идти в эфир, я вам честно скажу, блин, почему. Потому что она, как обычно, занималась своими делами по поводу признания Беларуси оккупованной, о чем мы к ней вернемся где-то во второй части эфира. В первой части эфира я хочу все-таки поднять вопрос по поводу Трампа и Зеленского. Ну, я тебе в минулый раз уже казала, что паники быть не должно. И у меня паники нема, потому что вы бачите докладно. Я не памятаю. Я тебе казала в минулым стриме, что будзе перападзел лідарства. Дагэтуль у Еўропе лідарства было за Нямецчынай. Нямецчына ў 14 годзе насамрэч з Крым нашым страціла гэтае лідарства, і зараз на вось гэтае кіраванне будзе выходзіць Вялікая Брытанія. У нас будзе вельмі моцная падтрымка. Меркаванні былі, што гэта будзе Францыя, таму што існуе ў Еўропе, сябры, я вам адчыню, на геапалітычным узроўні існуе 3 лідарства еўрапейскіх. Гэта Вялікая Брытанія, Францыя і Нямецчына. Вось, геапалітыкі жартуюць і кажуць, што заўсёды двое супраць трэцяга неяк выступаюць. Альбо брыты з французамі супраць Нямецчыны, што мы зараз назіраем, альбо Нямецчына з французамі супраць брытаў, вось, альбо брыты з Нямецчыны супраць французаў. То бок гэты трыплекс, ён нязменны, гэта геапалітычная канстанта, што называецца. Вось зараз мы назіраем, што лідарства Нямецчыны, яно страчанае.
і вельмі намагаецца Макрон, канешне, там што тройка святая не можа парушана быць, намагаецца ўзяць лідарства, але ўжо сёння я так магу дакладна казаць, што Вялікая Брытанія зрабіла такой важны крок. Вы чуеце, напэўна, заявы. Я зараз не адсочваю навіны, таму мне вельмі складана, скажем так, параўнаць тое, што я мяркую з тым, што зараз насамрэч адбываецца. Я прыбягаюсь па навінах, літаральна загалоўкі, што катэгарычна рабіць нельга, таму што загалоўкі ніколі не адказваюць рэчаіснасці навіны. Вось. Але я бачу, што брытанцы там сустракаліся з Зеленскім. Для мяне гэта маркёр таго, што Брытанія, хутчэй за ўсё, Віталь, ты мяне папраў, калі ты ў навінах гэта бачыў, запрапанавалі нейкія вельмі ўпэўненыя крокі у вызваленні Украіны. Адпаведна, вось тут Вялікая Брытанія дэманструе сваё лідарства, і сябры, хто сочыць за навінамі зараз, ці Вялікая Брытанія ўжо гатова весці войскі ва Ўкраіну дзеля таго, каб абараніць гэтую краіну. Гэта будзе цікавы момант, таму што ён будзе сведчыць аб тым, што Еўропа аб'ядноўваецца вакол гэтай праблемы, таму што Расія ў 2014 годзе парушыла сусветны парадак, я, напэўна, ўжо гэта зазначала, і мы з вамі праваліліся ў геапалітычныя маніпуляцыі. Геапалітыкі называюць гэта менеджментам маніпулятарам, то бок гэта ўсё трактуецца як уводзіцца ў аману з мэтай атрымання пэўнай выгады выключна для сябе. Нямецчына ўвесь час паводзіла сябе, я не магу сказаць дакладна дрэнна, але выбудоўвала новыя, зараз гэта зноўку публічна ўжо агучана, новы рэйх чацвёрты у выглядзе еўразвязу. Вось у 2014 годзе, паколькі у нас ёсць адно неразумнае хуйло, яно парушыла сусветны парадак, і ўсе планы па стварэнні нейкай новай альтэрнатыўнай імперыі былі зруйнаваныя проста. Вось, я нічога не спрабую патлумачыць, гэта ўсё вынікі маіх размоваў з палітыкамі, гэта маё бачанне выключнае, яно абапіраецца на лічбы, то бок калі статыстычна глядзець ВУП, то зразумела стане, што лідарства Амерыкі яно было абсалютнае, гэта сусветны гегемон, вось, былі лідары еўрапейскія, вось, вайна ва ўкраіне, я зноўку падкрэсліваю, хутка скончыцца. Вы ўжо, напэўна, бачыце адзнакі таго, што плюс-мінус пачаўся нейкі вельмі слабы, але перамоўны працэс. Вось, і я не забірала свае словы наконт лідарства ўсходняй Еўропы ў Украіны, і я яшчэ раз настойліва падкрэслю гэта, што Украіна будзе адной з найпаспяховейшых краінаў Еўропы бліжэйшы час. Вось, калі коратка табе, то вось так. Понятно, но честно я тебе скажу, многие люди бегали, кричали по поводу того, что шефу все пропало, но в принципе, а что вы ожидали, да? То есть у меня долгое время, скажем так, я людям говорил, что, особенно трампистам, по поводу того, что вы еще не представляете, что будет. Потому что для многих людей не доходила одна самая главная вещь, которая, происходила прямо у них на глазах. В 2020 году офис Светланы Тихановской становился... Кажи. Давай я, напэўна, да цябе заскочу, пастаўлю табе падабайку і такую паузу, якая вынікла, закрыю з сабой, што называецца. Зараз, сябры, я іду на чат віруса і буду з вами вітацца там, так што... Это доклад выслать в боте, я написал человеку, чтобы человека свалил нафиг. Вот, короче, в 2020 году именно администрация Трампа утверждала бюджеты по нашим типа дельным силам и на 2021 год в том числе. То есть офис Светланы Тихановской вообще и становился при Трампе. Да?
И фактически то, что сейчас ну, то есть происходит, оно было прогнозируемо, потому что Соединенные Штаты не могли не знать, что офис Светланы Тихановской это полностью пророссийская лукашенковская структура. Я думаю, что у них как раз их, грубо говоря, разведка работает намного лучше, чем наши обычные расследователи. Да? Вот. И сейчас то, что ну, то есть люди начали с реальностью сталкиваться, ну, я могу сказать так, что ну, я слышу крики, вопли по поводу того, что вот там Зеленский должен был себя по-другому повести. А как должен был повести Ну, себя Зеленский? глупстві абсолютні. Ну, послухай, давай як. Вот я тебе задаю вопрос. Вот если бы Зеленский подписал этот договор, что бы сказали украинцы? Вот ты в Украине находишься, да? Я знаю ответ, что бы сказали мои друзья здесь в Украине. Ну, да? звісно, я сама це скажу. Діть в сраку. Відома фраза. Діть в сраку, що ви хочете? Ти розумієш, ось у світі маніпулятору, що я, як українка, чула, я зараз перейду українською мовою, буду матюкатися. Тому що замахали деякі виблядки, вибачте, мені мій французький. Казали, що ми під якимось керуванням, що нами хтось там танцює, що нами там хтось вказівки дає. Ідіть в сраку. Українці довели, що ця країна незламна і що за свою свободу ми будемо боротися. Це прийміть як факт просто. Це я як українка етнічно кажу і відверто скажу. Срати я хотіла на тих, хто каже і пропонує нам здаватися. Ніколи в житті українці – це не та нація, яка буде здаватися. Тому ще раз кажу, ідіть в сраку. І я не скажу, що я підтримую Зеленського, я взагалі за цього президента або за будь-якого іншого голосувати не маю права, тому що я є громадянкою іншої країни. Але, я знаю моїх українців, я знаю моїх братиків, я знаю, хто воює, і я закликаю просто зараз ті, що я підтримую, тримає канапи, підніміться, блядь, і допоможіть армії. Я закінчила. Вот, так вот, спасибо большое, Маша Васильевна, спасибо большое. Дякую. Бачу, так. Да. Ну, я вам скажу так, Хелен украинка или белорусская? Белорусская Хелен. Вот, но только она полукровка, в принципе, так же, как и я, полукровка. Вот, частично украинской крови. У меня дед был украинцем, у тебя кто там? Хелен народилася в Україні, Хелен білорусько-українського походження, якщо бути точним. Вот. Поэтому как-то так. Я хочу сказать, что люди, не удивляйтесь тому, что было неминуемо. Если вы думали, что это как человек изменится и так далее и тому подобное, придет к власти и что-то будет меняться, вот эти вот популистические полностью, скажем так, лозунги, которыми Трамп пичкал народ, они очень схожи, если вы посмотрите с лозунгами нашей псевдооппозиции. Лозунги того, что они свергнут режим Лукашенко, но не свергая режим Лукашенко, в тот же момент, как и у Трампа, что закончит войну, не заканчивая войну, и много-много чего еще. Ну, я тебе так скажу. Все тое, що... Подобайки, дякую, мої дороженькі. Привітаю свою Чесмана, вітаю, Дімона, здорова, пане Сергію Косяк, вітаю, Кістусь бачу. Вельмі рада вас вітаць так позна на сваіх ресурсах, хутка аднавімся. Глядзі, я не хочу губляць думку, але незалежна ад таго, якое табло гандлюе, мы з тобой мінулы раз сказалі, што еўрапейцаў бяруць проста, шкамутаюць і кажуць: азбройвайцеся, азбройвайцеся таму, што будзе вам гаплык. Азбройвайцеся. У Нямецчыны было 2% на азброенне. Зараз ужо, дзякуй Богу, прыйшлі мерц, а смерцем Пісторіус, і ты разумееш, што мы ад гэтых радыкальных спадароў чуем. Падняць тэрмінова выдаткаванне на азброенне. Все, вы наеліся, вы сытай Европы паелі, прыйшоў час забяспечыць сабе бяспеку, шаноўныя. І з 2% до 4%.
Дык скажы мне, калі ласка, калі мы будзем не ў кантэксце персаналяў, якія гэта казалі, аналізировать, а ў кантэксце лічбаў, намагалася Амерыка патлумачыць еўрапейцам, што вы мусіце азброівацца? Як яна гэта зрабіла? У якім выглядзе яна гэта зрабіла? Гэта дакладна зразумела, таму што еўрапейцы, я чытала у Андрэя Смалія, у яго кароткія заўсёды паведамленні, але ключавыя пытанні, ён напісаў, што Урсула фон дэр Ляйен сказала: хуценька пераазброіваемся, таму што нам гаплык будзе. Разумееш, можна на Трампа трындзець, то ён як сябе павёў, гэта для украінцаў у чарговы раз перакананне ў тым, што намі ніхто не маніпулюе, і мы маем гіднасць, чэсць, славу, наснагу. Разумееш, што бок для нас вось гэты авальны кабінет, гэта ў чарговы раз пераканацца ў тым, што украінцы гэта, нацыя свабодных людзей. І гэта будзе нязменна, гэта ніхто не зламае. Вось, як гэта адбывалася? Ну, ты бачыш настрой украінцаў зараз, украінцы такі: ніхуя собі, вы хто такі, шановні, саскачіть з арены, будь ласка, мы тут самі паразбіраемся. І ты бачыў проста каскадам, у мяне ляцелі навіны, што прапануюць дапамогу. Я зараз, пакольку я не сачу за гэтым, я проста бачу, што там падтрымалі, там падтрымалі, там падтрымалі. Дакладна я разумею, што гэта падтрымка была ад еўрапейскіх краінаў. Так, сябры, гэтая вайна скончыцца хутка, але ў нас у патыліцу дуе. Прабачце, такая вайна такіх маштабаў, што ўсе хрынеце проста. Таму калі зараз мы будзем сидзець канапамі дупы трымаць і па некалькі дзён зачыняць зборы, мне вельмі, ведаеш, так, крышачку боляча стала, але я ведаю, што мае сябры, калі пабачаць заклік, яны адрэфлексуюць, адрэагуюць, то бок, нету праблем, абсалютна. Я шчыра дзякую, хто зачыніў збор літаральна там 3 плацежамі, не 3, 5 плацежамі. Мы збіралі на паліва, мы гналі медыку ва Ўкраіну. Таму я вас заклікаю, калі ласка, украінская армія гэта зараз самая магутная армія Еўропы. Калі вы не будзеце падтрымліваць яе, вы будзеце потым тэхнічна сваімі целамі і целамі сваіх дзяцей гадаваць чужую армію, варожую. Калі вы не чыталі, што такое, у цябе, дарэчы, сёння бачыла адзінае, што я па тэксту прабеглася хуценька вачыма, ты пра гета пісаў беларускае. Дык вось, калі вы хаціце гета па ўсей Еўропе, сидзіце дальше, попівайце півасік, танцуйце на нейкіх там, я бачу, нейкія блядюшнікі устраивают. Ну, калі ласка, потым не скуліце і не скігліце, а як так адбылося, а што здарылася. Я зараз за скобкі вынашу людзей, якія дапамагаюць, я іх дакладна ведаю па імёнах. Шчыра вам дзякую, што вы хаця бы не сидзіце і не прапіваеце свой час, а рэфлексуеце і разумееце, што зараз уся абарона, яна ва Ўкраіне. Я рада, што еўрапейцы нарэшце зразумелі, вось 3 гады трэба было кровапраліцця тотальнага, каб зразумелі, што нейкі пиздец набліжаецца, давайте будзем азброівацца. Да, шаноўныя, прыйдзецца азброівацца і прыйдзецца абараняцца. І да вас у хаты грукаецца зараз не Рашка, таму што Рашка ў хуткім часе чакае прывет эканамічны, ты бачыш, што там адбываецца. Я вельмі рэтэльна так стэжу за цым, за эканамічнай сітуацыяй, таму што гэта элемент маёй працы. Вось, федерастам нічога не свеціць, але федерастам у патыліцу канкурэнт, гэтакі, ведаеш, новая імперыя зла створваецца. Вось, хутка гэтыя прыдуркі, прабач, гэтыя папуасы перададуць палку, а вось там ужо будзе ўсё крута, там ужо і ў кроп, і ў мяса, і не толькі ва Ўкраіне. Таму, калі зараз не будзе рэфлексіі і вызвалення галоўнай Беларусі, на чым я зараз працую, вось, мае ночы бессонныя, гэта пра Беларусь. Таму што ў мяне зараз галава цалкам занята, як гэтую краіну маленечку, крахатулечку, але такую важную ў цэнтры Еўропы уратаваць. Таму, калі вы будзеце спаць, прабачце, потым не гневіце Бога і не кажыце, што я ж у свайго часу так добра адпачываў і як я заслужыў вось такія катаванні над сабой. Калі зараз не рухацца, заўтра вы за гэта будзеце адказвацца. Усё, што я магу сказаць табе па гэтай тэме. Неважна, хто што сказаў, глядзіце, хто што зрабіў. І і размаўляйце з людзьмі не інтэрпрэтацыямі, хто дзе што сказаў, а фактамі, лічбамі. Прабач, што такі доўгі спіч, але ў мяне такія эмоцыі, таму што я работаю над проектом Беларуси, и у меня просто палая дупа. Так расскажи, что у тебя вообще, нового в этом проекте, потому что в любом случае ты сейчас им занимаешься, и людям было бы интересно, на каком уровне, что вставляют ли палки в колеса там, и так
так далее. Не, патыкі ў калёсы больш не мне, а Лахвічу, таму што вось адзін з праектаў, якой мы вядзём, гэта праект інтэрвенцыі. Я не магу сказаць, што яго прям мочаць па поўнай, але адзнакі таго, што, ну, прынамсі з таго, што мне вядома, ігнаравалася галасаванне. 41 голас. Гэта 80 дэлегатаў і насабіралі 41 голас. Ну, прабачце, шаноўныя, а што вы робіце ў каардынацыйнай радзе? Я слухала інтэрв'ю Лахвіча, і ён задаецца пытаннем: а нахіра вы туды прыйшлі? А я як чалец выбарчай камісіі спытаю: вы ж такія, бляха-муха, на верыфікацыі ўсе былі беларусы, усе такія, разумееш, сумленныя, за палітвязні ўсе татальна. Я памятаю, што такой увагі да палітвязню не атрымлівалі палітвязні ніколі, як ад чальцоў будучай каардынацыйнай рады падчас верыфікацыі. Вы ж так, блядь, тапілі за вызваленне Беларусі, що аж гай гудзела, я ж сама дзівавалася. Ёк, Макарюк, гэта ж зараз якія геніі прыйдуць працаваць. 41 голас еле-еле наскреблі. Вось інтэрв'ю, хто не чуў, Віталь, мне падаецца, у твой чат дадавала. Вось гэтаму інтэрв'ю, я табе шчыра скажу, там адзін мужик з яйцамі, гэта Лахвіч, таму што ён гэту тэму дажаў, ён гэтую тэму прасунуў. Адзінае, што зараз вось в медыа з'яўляецца інфармацыя, Касічок, у тым, што яны робяць акцэнціроўку на акупацыі, а гэта кардынальна неверна ў дакуменце, таму што мы зафіксіравалі факт інтэрвенцыі і прапануем распрацаваць новую норму гібридная форма акупацыі. Але, ведаеш, карыстаюцца знаёмымі словамі, на гэтым хайпуюць. Не памыляйцеся, я публічна заяўляю. Рэзалюцыя зафіксіравала факт інтэрвенцыі і прапануе распрацаваць пакет дакументаў, якой, магчыма, будзе замацаваны міжнародным правам, і называцца гэтая форма будзе норма новая, гібридная форма акупацыі. Гэта тое, што мы ва ўкраіне назіралі з 2014 па 2022 год. У Малдове назіраем па сей дзень у Прыднестроўі, і ў Грузіі мы бачым два гэтак званых квазістворвання. Гэта таксама, на наш власны погляд, гібридная форма акупацыі з боку Расіі, і мы мусім гэта замацаваць у міжнародным праве. Вось неяк так. Меня спросили: Вера, что ты думаешь о Лахвиче, заслонный казачок? Я пишу, ну, то есть я хочу ответить: ничего я не думаю о Лахвиче, кроме того, что у него хорошие мэты, да, то есть желание там что-то сделать и так далее и тому подобное, но иногда он, ну, ребенок, который не хочет понимать, что с офисом Светланы Тихановской лучше вообще дела не иметь никакого. Не пагаджуся з табой тут катэгарычна. Он искренний, он Вельмі человек, шчыры, так. да, он человек, который пытается искренне что-то сделать. Так, і у яго офігенна класная команда, я вам скажу. Но он еще до сих пор не дошел до того момента, чтобы понять, что там с той стороной договариваться нет смысла. Вот а мы ни с кем не домовляемся. Слухай, мы двигаем свою тему. С кем мы там домовляемся? Мы ни с кем не домовляемся. Нам не потрібно ні з ким домовляться ў гэтым кантэксце. Хаціце, далучайцеся. Вось у інтэрв'ю дакладна ён казаў, што мы 5 месяцаў амаль, вось хутка будзе у сакавіку 5 месяцаў, як мы ўзялі гэты праект. Мы працуем бескаштоўна, мы незалежны ні ад каго. Абсалютна, мы самі сябе. Я сижу ночамі пашу не за грошы, а за ідэю. Таму сказаць, што мы там ад кагосьці залежныя, альбо акрамя беларусаў мы гэта робім за Беларусі, акрамя беларусаў мы гэта нікаму не робім. Вось гэта патрэбна Беларусі. Вызнаць, што мы інтэрвіраваная краіна. Патлумачыць беларусам працэсы, чаму яны шмат хто размаўляюць беларускай мовай, хто размаўляе расійскай мовай, да? То чаму адсотак такі беларускай мовы маленькі, таму што вас этнацыравалі ўвесь гэты час. І мы гэта таксама ў рамках праекта будзем даводзіць. Чаму для вас бліжэй расійская музыка, а беларуская не так папулярная? Гэта ўсё наяўнасць этнацыду. Этнацыд — гэта адзін з элементаў праекту па інтэрвенцыі. Таму што інтэрвенцыя — гэта уплыў Расійскай Федэрацыі на палітычным, ваенным, эканамічным і інфармацыйным полі. Адпаведна, калі мы крышачку разгонімся, але зноўку, наняць медыйшчыка мы не можам. У нас медыйшчык адзін, ён працуе бескаштоўна. Наняць нейкіх экспертаў мы не можам, таму што у нас банальна гэта фінансава будзе цяжка. Мы самі працуем бескаштоўна. А людзі, хто хоча за сваю працу грошы атрымліваць, яны так на нас паглядзяць, а асабліва міжнародныя юрысты скажуць: вы што, афігелі совсем?
ідзіце лесам адсюда, гэта вашыя праблемы, ніхто вашымі праблемамі займацца акрамя вас не будзе. Вось, мы выязджаем на ідэі. Калі можаце падтрымаць праект, заходзіце на канал Лахвіча, там яго рэквізіты, і вы нас падтрымліваеце. Не хочаце падтрымліваць праект, ну яшчэ раз скажу, калі расійскі сапог будзе панаваць на беларускай тэрыторыі, не пытайце, хто ў гэтым вінаваты. Таму залежнасці, Віталік, я табе публічна кажу, афіцыйна заяўляю, у нас ні ад каго няма, і мы ні для каго, акрамя беларусаў, гэты праект не робім. Нет, при чем здесь залежность? Я не про залежность говорю. Если была бы залежность, я бы сказал. А я сказал про другие вещи, что до него еще не доходит, что с ними разговаривать. Это... Вітаю, дражынечкі. У Хелі няма машыны. І дома у Хелі няма. І грошай у Хелі няма, до рэчы. Раймонда, вітаю. Да, кстати, ребята, не забывайте поддерживать канал. Не мой, Хелен Минск, мы не финансируемся никем. Вот. Иногда перебрасываемся всякими харчами друг друга для того, чтобы... Так, ладно. Я нават адпачываць не паехала, па-першае, шмат працы, па-другое, няма грошай адпачываць. А вешацца Віталіку на шею з дзецьмі неяк не весела. Ну, что, какая разница? Барбершоп, баланс, веселишь. Так, ну, у меня здесь чат. Сегодня тишина, народа практически нет в эфире, но тем не менее все равно все посмотрят. Люди поглядзяць, асабліва з Беларусі, таму што калі выстрелила рэзалюцыя, мне вельмі шмат пісалі з зямлі і сказалі, не спыняйцеся. Просто не спыняйцеся. Я паабяцала, што беларусы, хто мяне бачыць, хто будзе глядзець мяне, а пасля мы вас, як і ў 20-м годзе абяцалі, не кінем. Вы нашыя родныя, адпаведна за вас. Вось, як моя мама калісьці зямляю пухам казала, Оленко, вся твоя работа на твоем обличчі написана. Проблема в том, что эфир я уже по ютубу заметил, то стреляет, то не стреляет, в зависимости от того, приходит ли людям оповещение или не приходит людям оповещение. Иногда люди говорят, а ты был в эфире, там, и так далее, и тому подобное, а у нас там колокольчик стоит, а колокольчика нет. Вот сейчас я вышел в эфир и смотрю, Андрей Заступник, спасибо большое за оформление спонсорства. Я смотрю на втором телефоне, на моем... Сябры, задавайте пытанні. Задавайте пытанні, мы будем адказваць. Глядзіце, я зараз не скажу, якой проект веду, тому што ён цяжкі такое інфармацыйна, але проект інтэрвенцыі, ён ужо рэалізаваны, не цалкам, гэта толькі адзін элемент з шматлікіх элементаў, але мы выйшлі на міжнародны ўзровень і зараз літаральна з кожнай праскі беларускай гучыць, што Беларусь інтэрвіраваная Расіяй краінай, і як бы нам не супрацьстаяў каардынацыйны савет, мы гэта зрабілі. І я шчыра кажу, я веду, як Лахвіч прабіваў гэтыя галасаванні, гэта вось публічна скажу. Так, мы распрацоўвалі праект, мы распрацоўвалі дакументы, юрыдычны блок, вось, але галасаванне і міжнародную гісторыю зрабіў Сашко. Гэта яго цалкам праца. Вот. Что я еще хотел спросить? Ты мне кидал вот это вот видео Конституционного совета по вот этому вот признанию интервенции и тому подобное. Честно говоря, меня стошнило через 5 минут, а рвотные рефлексы сразу же стали с самой первой секунды, там, когда увидел, как же это, на штукатуренное лицо Глинник, блин, я не знаю, только штукатурки, блин, но... Слухай, там не было на пасяджэнні маёй любимой экспертки по России, ты разумеешь? Которая... Лукашенко ў 94-м крычаў, што я папаўзу да Расіі на каленях, а гэта крычала ў 20 каким-то там, ось, ну, недавно, што яна будзе таксама ползаць на каленях перед Рашкай, разумееш? Мне не хапала вось тэхнічна ў эфіры. Мартышку, что ли? Конечно. Ну, мартышка — это вообще отдельная тема. Ну, эксперт по России, ну что ты? Алкадесант, а мне не хапала яе, ну як так? До речі, трэба спытаць, яна галасавала. А как она этому, как его, Петрухину ответила по поводу того, что этот Моршинский... Анна Сергей, витаю.
это тоже отдельная тема. Я вообще не знаю, как она еще до сих пор в Украине находится. По мне так это... Да, я лайфу адкажу, бо яго вельмі хвалюе, дзе бабкі. Машыны няма, дома няма, куды я старела бабло. Глядзіце, ужо замахалась сказаць, таму што я аб гэтым кажу ўжо амаль 5 год. У мяне на юрыдычных кампаніях рахункаў няма тэхнічна. У мяне ёсць PayPal і ёсць валанцёрская карта. Я афіцыйны валанцёр АТО. Віталік не дасць мне збрахаць. Як толькі мне ідзе паступленне на PayPal альбо на валанцёрскую карту, я гэта адразу публікую як мінімум на 3 рэсурсах. Гэта дабрачынны фонд, благодійны фонд Хелен Мінскай, гэта канал Хелен Мінскай, мой телеграм, дзе агульныя навіны, якія не тычацца не толькі дабрачыннасці, і мой Facebook. І кожны можа паглядзець, яго грошы дайшлі да Хелен Мінскай, потому что калі яны не дайшлі, она просто тупо не публікуе. І людзі могуць мне напісаць, што Хелен, мы адправілі табе грошы, а яны чамусьці вось, ты не апублікавала, што яны дайшлі. Я публікую справаздачы не дзеля таго, каб паказаць, што грошы прыйшлі, а каб людзі пераканаліся ў тым, што іх грошы пайшлі на дапамогу. Вось, лайф, я спадзяюся, я адказала на ваше пытанне, і калі яшчэ будуць падобныя пытанні ў маім чаце, я просто, подумаю, што вы какая-то ходячая хня на 2 ножках і просто заблокирую. Потому что мне уже надоело отказывать на гэтае пытанне, шчыра кажу. Все ведаюць, што Хелен не крадзе. Просто смиритеся з гэтым і жывіце. Я хотела сказать, у меня аж нос зачесался. Кажуть, калі у чалавека нос чешется, ён брэш. Про Мартынову написали пресс-алкаше. Пресс-алкаше. Алкадесант. Там алко, яно падыходзіць до всего. Вот, здесь спрашивают, як Хелен и команда может задвинуть проект Тихановской? Какой проект? Тихановская? А что ее задвигать? Мы працуем, сябры. Я не ставлю на мэце барацьбу з персаналіяй, я ставлю на мэце барацьбу з рэжымам. Вы гэтага не бачыце? Мы публічна на ўвесь свет заявіліся як інтэрвіраваная краіна. Вы ведаеце, колькі сілаў было ўкладзена ў гэты праект? Вось просто самі себе адкажыце пытанне, вы бы давелі гэта на міжнародным узроўні? А мы зараз з еўрапейцамі пачынаем працаваць. Мы ўжо падалі еўрапейскім палітыкам гэты праект. І мы гатовы на еўрапейскім узроўні давесці, што Беларусь інтэрвіраваная краіна. КР гэта просто было для мяне асабіста жаданне, каб яны не маніпуліравалі трактоўкамі. Я ўжо тлумачыла сваёй камандзе, патлумачу вам. Вельмі шмат маніпуляцыяў. Я ад каардынацыйнай рады чула, што Беларусь акупаваная краіна, што з'яўляецца маніпуляцыяй. Беларусь не акупаваная, таму што войскі ворага не кантралююць тэрыторыю. Я чула, што яна акупаваная не ваенным шляхам. Тут когнітыўны дысананс, таму што сам тэрмін акупацыя падразумевае, што войскі ворага на тэрыторыі краіны і яе кантралююць. То бок не можа быць тэхнічна неваеннай акупацыі. Гэта тэрмін, я разумею, што гэта просто, што называецца, говорящим ртом сказалі, не падумаўшы. Але гэта тэрмін, якой супярэчыць сам сабе. Не можа быць неваеннай акупацыі тэхнічнай. Калі яна не ваенная, гэта па-іншаму называецца. Вы памятаеце, што вельмі шмат часу называлі Крым анексаваным, хаця там былі войскі на той час Расійскай Федэрацыі і яны ўдзельнічалі ў захопе Крыму. Мы гэта трактуем як гібридная форма акупацыі, нормы якой не існуе ў міжнародным праве, і мы мусім гэта давесці. То бок, калі вы мне кажаце параўнаць беларускую гісторыю і Мачилова Тихановскай, прабачце, я зараз за Беларусь дбаю. І праблема інтэрвенцыі, паверце мне, вось у рамках того проекта, якой я зараз пишу, гэта не самая вялікая праблема. Як бы вам не падавалось. То, што федерасты на тэрыторыі Беларусі, вось паверце мне, гэта не самая большая беда, якая у нас ёсць. Таму, прабачце, я не воюю супраць офіса, я воюю супраць рэжымаў любых. Как ты относишься к Турарбековой? А? Турарбековой как относишься? Фігова. А як я да яе павінна ставіцца? Чалавек, якой пераапранаецца, пераўзуваецца ў паветру. Учора яна была лукашысткай, сёння яна Тихановская, заўтра яна незалежны журналжыст, альбо хто яна там. Вось, чалавек не мае ніякага вызначэння ў жыцці сваім, як я павінна. Флюгер, як заўсёды. Як і ўсе. Яшчэ раз кажу, ідзе
палітыка маніпулятараў. Калі вы думаеце, што палітыкі гэта такія людзі, якія ніколі не брэшуць, людзі, якія ніколі не прыдумваюць рэчы, паглядзіце на Трампа, вось галоўны маніпулятар. Учора ў яго Зеленскі дыктатар, заўтра ён кажа, я такога не казаў, а на паслязаўтра ён яго зноўку ненавідзіць. Гэта ў чыстым выглядзе маніпуляцыі, навязванне меркавання. Але, яшчэ раз падкрэслю, калі мы будзем выходзіць на геапалітычны ўзровень, а тут я не буду сильно выпендрывацца, я не геапалітык, я просто чалавек, якой абменьваецца меркаваннямі. Дык вось, калі мы будзем выходзіць на геапалітычны ўзровень і глядзець, якія наступствы, тут стае больш зразумелая гісторыя, што вось яно ідзе трансфармацыя сусветнага парадку. Міжнароднае права мусіць змяніцца, таму што тыя ж статуты ААН, тыя жэнеўскія канвенцыі, гаагскія палажэнні канвенцыі, яны не працуюць, просто тупа. Інтэрвенцыя на ўсіх узроўнях забароненая. І статутам ААН, і жэнеўскімі канвенцыямі, і гаагскім палажэннем, і рэзалюцыямі ААН. І што, прабачце? І дзе? Мы з вамі ў замежжы. Клас. Міжнароднае права працуе. Окейшкі. Што трэба рабіць? Прапанаваць, як яго змяніць. А не сидзець і чакаць, калі прыйдзе добры дзядзя з нейкай палачкай, махнёт і ўсё, свет зменіцца. Не зменіцца. Мы мусім зменьваць свет. Да, я сегодня эмоцыйная, потому что проект горит. Они написали для Хелен, я не хочу, чтобы я, например, в голову. Понятно? Вот. Тебе там скинули денег. Да, мне дякую щиро. Я пойду поем рыбки, ты разумеешь? Я уже всем кажу, сябры, купите мне, коли ласка, кто-нибудь сет, потому что у меня такая, интеллектуальная праца, что мне уже від оселедця, пробачте, хутка буде фігово, тому що мені потрібна риба, мені потрібні морепродукти, у мене вельми йде моцний мозговий штурм. Вот, написали, что у нас с тобой одинаковые ответы, мы единомышленники. Вот, хочу сказать, армяне наш. Так, есть польза от Шрайбмана. Есть ли польза от Шрайбманных, Усовых, или это только гранты и болтовня? Сябры, яшчэ раз скажу, для мяне персаналіяў як такавых не існуе. Я працую. Моя праца з нашай камандай, гэта не моя праца, тут я некарэктна кажу, я просто удзельнічаю ў гэтых працэсах. Сашко Лахвіч прадавіл у прамым сэнсе слова рэзалюцыю па інтэрвенцыі, над якой мы працавалі амаль 5 месяцаў камандай. Яўген Вільскі ў Еўрапарламенце заяўляў пра норму гібрыднай акупацыі, мы публікавалі гэта на рэсурсах народнай грамады. Там працуе невялічкая колькасць, але каласальная праца прароблена. Я вам шчыра кажу. Людзі, з якімі мы камуніцыруем, эксперты, якія нам дапамагаюць, гэта эксперты вышэйшага ўзроўню, але ведаеш, я вось з украінскімі зараз навукоўцамі вяду перамовы, і яны кансультуюць у пэўных пытаннях, у тым ліку з пытанняў геапалітыкі, што адбываецца, чаму панікаваць не патрэбна. Я зараз, дарэчы, магу патлумачыць, чаму я не панікую, гэта адзін з элементаў маёй працы. І, ведаеш, мне вельмі абразліва, таму што навукоўцы Украіны самыя, бедныя. Вось мне на іх боляча глядзець, таму што яны за свае геніяльныя думкі... Не, яны вось проста як я, разумееш? Мы ходзім і жывём ад нейкіх так падзеяў, разумееш? То есть, прападзе сёння што-нибудь класна, не перападзе не класна. Вось, так што падтрымлівайце навуковы свет, гэта вельмі важліва, шчыра кажу, таму што без падтрымкі мы пойдзем на грантавую падтрымку. Сашко, дарэчы, у інтэрв'ю вельмі шчыра зазначыў і класна зазначыў. Калі вы хаціце, каб гэта быў не праект, а бізнес-праект, мы пойдзем за грантамі. Але калі у нас вынікала пытанне запрасіць фінансаванне міжнароднае, мы вырашылі, што мы выедзем на сваіх плечах. Таму што гэта беларускае пытанне, і ніхто не мае права нас танцаваць у сваіх інтарэсах. Таму праект па інтэрвенцыі, у якім мы працуем, гэта блок будучых законаў, мы іх назвалі прыгожа, гэта будзе закон Лахвіча. Вось пад гэтай назвай вы нас можаце назіраць. І шчыра кажу, калі беларусам гэта не патрэбна, свету гэта тым больш не патрэбна. Таму включайцеся ў гэтую працу, калі у вас ёсць пэўныя меркаванні, мы заўсёды гатовыя выслухаць, пакідайце каментары, мы шмат чытаем, нам шмат раюць. Вось, дарэчы, ты скідваў мне адно з меркаванняў гібрыднай інтэрвенцыі. Інтэрвенцыя не можа быць гібрыднай, таму што інтэрвенцыя гэта дзея, гэта ўплыў.
То бок гэта не можа быць ну, інтэрвенцыя сама пад сабой разумее гібрыдную форму, то бок сама трактоўка уплыву. То бок зразумела, што гэта не прамое ўтручанне ў справы, а нейкія формы, якія ўплываюць на наступствы у выніку гэтага ўплыву. Адпаведна, інтэрвенцыя не можа быць гібрыднай. Да, задавайте пытанне, што ў цябе яшчэ там ёсць. Тут ребята это как пишут, что когда ты приедешь, чтобы я тебя откормил, и ты прибавила 10-15 килограмм. Вот. Я пишу, нет, но я тоже в жопе по ресурсам. Сябры, просто, ну, ты разумееш, я ўжо казала ў сваім стрыме, што зараз ідзе вельмі моцная трансфармацыя і санацыя інфармацыйнага поля. Вельмі моцная санацыя. І сёння я чытала адна з маіх любімых, там, я ў коскі возьму, пласцітутак, таксама засталася без фінансавання і сказала, што ой, мы пераходзім у онлайн-рэжым. Падтрымайце праекты, якія рэзультатыўныя, яны выніковыя. Паглядзіце, хто працуе. Я не заклікаю фінансаваць нас асабіста, не. Але калі вы бачыце, што мы максімальна эфектыўныя, яшчэ раз скажу, гранты нас замочаць, таму што на нас будзе ціск знешні. Мы не хочам гэтага, мы працуем незалежна. Але без беларускай падтрымкі нам фігова, таму што я 5 месяцаў сяжу без аплаты, без фінансавання любога. Канешне, мне прапануюць, там, давай мы табе заплацім, мне дапамагае каманда зараз, невялічкія кошты, якія мы збіраем у рамках нашых унёскаў, яны мне дапамагаюць сплочваць камуналку і сплочваць кватэру. Таму я не беру грошы дзесьці знешне, вось гэта зараз фінансаванне прамое партыйнае ідзе. Але яно мінімальнае. Гэта вось я мяжую зараз паміж купіць хлеб альбо малако. Гэта не праблема для мяне, тому што я ведаю, што калі праектам дзейсна зацікавіцца, ён будзе даволі прыбутковы. Але каб ён быў цікавы, нам патрэбна папрацаваць і пераканаць беларусу ў тым, што гэта дзейсна патрэбна рабіць. Таму што яшчэ месяц-два, і я шчыра кажу, я пайду проста працаваць юрыстам, буду зарабляць свае 400 еўра і буду шчасліва. Мне гэтага будзе хапаць отак. Здесь мне нравится твой чат, да, вопрос был не о ваших доходах. Я спросил, какое авто вы бы себе взяли, если бы у вас была финансовая возможность. Отвечаю человеку, я ему в чате уже ответил, что у Хелен Минской нет прав, лучше ей квартиру купить за стоимость этого. Хоть где дешевле, она будет счастлива. Вот, если не надо будет платить, блядь, постоянно за жилье. Ну, вот это вот по факту. Ты так намек кинул, да? Что купите Хелен марыць про дом увогуле. Хелен хоча дом, собак, переместить своих попугаев. І каб Хелен была шчасліва у сваёй, што называецца, будачкі, у мяне будзе, я зараз спойлерну, сябры, ведаеце, якая самая вялікая мара? Паколькі у мяне мая комната гэта прахадны двор, што папугаем ж маім дзецям, там што пастаянна хтосьці туды абратна ж, я мару сабе асобны кабінет. Мне невялічкі патрэбны, але кабінетик мой маленечкі, щоб я поставила на столик ноутбучак, у мяне было куды раскідаць мае шалёныя паперачкі, а у мяне іх шмат заўсёды, вось под рукой у мяне валяецца літаральна то, што схапіла. Вось, і мне больш для майго шчасця нічога не патрэбна. Дзеці мяне будуць гадаваць час ад часу, а я буду працаваць. Спрашивает, а что ты окончила, какой вуз? Слухай, коротка або шырока, бо ў мяне 5 адукацыяў. Я вас якая цікавіць? Першая, астатняя? Ну, самая значимая. Няма самай значной. Першая адукацыя я банкір, другая адукацыя я бухгалтер, трэцяя адукацыя у мяне паралельна была магістратура, я скончыла эканамічны факультэт і абараніла сваю дысертацыю. Паралельна з гэтым я вучылась на сацыяльнага прадпрымальніка ў нарвежскім універсітэце імені Яна Урбана Сандала, мы яго Сандалік называлі. Вось, і з 2017 падаецца па 2018 2 гады я юрыспрудэнцыю яшчэ вывучала. Вось у мяне перыяд з 16 падаецца. Я магу зараз заблытаць, трэба у Facebook падглянуць, дзе я там умудрылася 3 адукацыі за 2 гады атрымаць. У тебя спрашивают, ты юрист, с польскими законами знакома? З якімі законамі, прабач, я плохо чую? Польша. Не, я з польскімі не працую, польскае заканадаўства, вы што?
Вот, так, добра, прынялі рэзалюцыю, Я агульны працую па дакумент. Беларусі, сябры. Я і украінскага заканадаўства толькі ў пытаннях бежанства ведаю, таму што гэта мой напрамак. Я тут беларусам раблю клопатанні, дапамагаю юрыдычную дапамогу надаю ў пытаннях легалізацыі, таму я і украінскае заканадаўства, акрамя таго, якое мне патрэбна ў працы, не ведаю. Так, Хелен юрист, так, это уже было. Так, прыняли резолюцию. Добра. Агульный документ. Что далей? Якія чаканы вынікі і механізм яго дасягнення? Ну, глядзіце, гэта самае папулярнае пытанне, і яго часцей за ўсё задаюць. Мы далей ідзем у міжнародку, і наша зараз задача давесці да міжнароднай супольнасці, што прынята такое рашэнне. Ну, гэта фармальна гэта мусіць займацца каардынацыйная рада, але я разумею, што каардынацыйная рада дасылаць лісты сусветным палітыкам не будзе, і мировую супольнасць не будзе уведамляць пра тое, што прынята рэзалюцыя вось такога характару. Хаця, можа, перакладуць ангельскай. Мы яе пераклалі ангельскай, і мы пачалі запрашваць экспертызы, і мы вядзем кансультацыі, скажу зараз вельмі асцярожна нават. У нас ёсць адзін з, скажем так, важных кансультантаў, гэта былы суддзя Канстытуцыйнага суду. Вось мы з ім кансультуемся, але я не скажу, у якой краіне, і не скажу відавочна прозвішча, таму што пакуль гэта зачыненая інфармацыя. Міжнародка. Далей мы працуем у міжнародкі, і мы запрашваем экспертызы дзеля таго, каб пацвердзіць інтэрвенцыю. Зараз каманда юрыстаў, яна занята зборам фактаў. Сёння мне даслалі, дарэчы, файл па выбарах, а я настолькі загружаная, што я мушу сказаць, я яго яшчэ не адкрыла. Прабачце, адчыню, напэўна, ўначы пагляджу, што сабралі нашы юрысты. Мы збіраем даказовую базу, мы звяртаемся да міжнародных палітыкаў, мы звяртаемся па міжнародную экспертызу. Дарэчы, будзем в інстытут вывучэння вайны пісаць, таму што яны вельмі шырокі даклад па Беларусі, але яны трактуюць гэта у выглядзе анексіі, акупацыі. Яны таксама не могуць вызначыцца. Нам патрэбна ім патлумачыць, што ў Беларусі гібридная форма акупацыі, якой, на жаль, у міжнародным праве не існуе. Яны не могуць апеліраваць да вось такой тэрміналогіі, але мы можам пацвердзіць факт інтэрвенцыі, і мы прапануем зараз вось на базе таго, што яно забаронена, інтэрвенцыя забаронена міжнародным правам, вось у гэтым накірунку адчыняць судовыя справы, і будзем так падавацца, але яшчэ раз скажу. Ну, слухайце, калі мы самі мяжуем паміж тым, ці працаваць, ці весці праект, то пра міжнародных юрыстаў забудзьце проста. І экспертызу міжнародную, хутчэй за ўсё, мы не возьмем. Адзінае, што мне як бальзам на душу мае украінскія прафесара, мае знаёмыя, яны пагадзіліся зрабіць нам адну з экспертызаў бескаштоўна. То бок, вось у нас такой плюс у карму ёсць, таму што яны нам паверылі, яны хочуць нам дапамагчы. Так что вы на самом деле делаете по этому проекту? Подписи какие-то собираете или что? Или на заседания ходите? Да каго? Мы самі себе заседания. Так, мы праводзім штодня созвоны па некалькі разоў. Так. Не, имеется в виду внешнеполітичныя. Знешнепалітычная праца, ну, слухайце, давайте яшчэ раз я вас павярну да Еўрапарламента, дзе Яўген Вільскі, кіраўнік, старшыня партыі Народная грамада, выконваючы абавязкі старшыні, ужо агучыў пра тое, што норма гібридная акупацыя мусіць быць замацавана ў міжнародным праве. Калі вам слова Еўрапарламент пра што-небудзь кажа, то так мы працавалі. Так. Вот. Непонятен сам процесс этого проекта, но, ребят, процесс не совсем можно сейчас рассказывать. Я больш табе скажу, мы нават не можам агучыць усе блокі, з якімі мы зараз працуем. Я скажу так, у мяне зараз, вось у маёй працы дакладна 5 праектаў. 5. Сильно спрашиваю, чым займаецца гэты КР? Хелен была грантам гэтага КР, і галасаванне прызнала законным. Мы прызналі камісіі законам, я была адной з чальцоў камісіі, а там не было парушэнняў, то бок мы не можам засведчыць тое, што наша праца была з парушэннямі. Я недавно глядзела, дарэчы, вельмі раю паглядзець інтэрв'ю Алены Прыходзька.
І я шчыра кажу, ва ўсёй гэтай гісторыі адзіныя, хто спрацаваў сумленна, адзіныя, хто датрымліваўся палажэнняў, хто датрымліваўся дамоўленасцяў, гэта выбарчая камісія. Далей, ну, Віталій, я табе ўжо скідвала інфармацыю пра тое, што пасля таго, як мы зацвердзілі ўсе спісы, як толькі прайшло галасаванне, пачаліся проста татальныя парушэнні ў каардынацыйнай радзе, і большасць чальцоў каардынацыйнай рады аб гэтым ведае, але мы свае паўнаважанні склалі ў той час, калі яны пачалі непасрэдна сваю працу. Таму тут я магу засведчыць, што мы працавалі сумленна, але што далей адбываецца, ну, гэта гішпанскі сорам. Мне вельмі непрыемна, што каардынацыйная рада, якую мы мусілі бачыць у іншым выглядзе, яна зараз вось такая. Гэта яны спрабуюць зараз зрабіць яе каардынацыйнай радай адной фракцыі, але, ну, як бачыш, мы сваёй рэзалюцыяй прадстаўляла рэзалюцыю фракцыя Незалежнай Беларусі. Беларусы, адпаведна, ты бачыш, што вядзе барацьбу Сергей Петрухін. Я ведаю, што з блока Воля там хлопцы таксама намагаюцца крышачку, што называецца, падкруціць траекторыю палёта гэтых спадароў, якія думаюць, што яны правіцелі міру. Вось, я вам так скажу, сябры, сачыце за тымі, хто не яшчыкі варочае, скажем так. Ну, ты знаешь, что все-таки у меня тоже многие люди берут консультации по этому поводу. Так, так. Я лічу, што мы мусім дапамагаць людзям сумленным, незалежна ад таго, якой статус альбо якую прадстаўляюць каманду. То бок, ну, вось Александр звярнуўся да мяне па кансультацыю, насамрэч. Праект пачынаўся з базавай кансультацыі, ці магу я там запрапанаваць нешта для праекту. Вось, ну і ператварылася гэта ўжо ў такую вялікую працу. Нас зараз працуе плюс-мінус людзей у 2 лічбы, то бок нас там немало. Я спойлерю. Нас не 2, і нас нават не 5. Многие люди ў ЗША не смогли удзельнічаць. У чым? Гэта хутчэй па выбарах, сябры. Выбарчая камісія не складала умовы. То бок мы пачалі сваю працу ўжо на гатовым палажэнні, якое распрацавана было не чальцамі выбарчай камісіі, а папярэдняй каардынацыйнай рады другога склікання. Адпаведна, адхіляцца ад таго, што прапісалі яны, мы не маглі. Проста тэхнічна, таму што мы падпісвалі дамову, што мы прытрымліваемся тых правілаў. І яшчэ раз скажу, я вельмі ганаруся калегамі, я вельмі ганаруся чальцамі выбарчай камісіі, таму што гэта было рэальна вельмі прафесійна і рэальна вельмі высокі ўзровень насамрэч. Вы бачылі гэта пасяджэнні. Я нагадаю адно пасяджэнне Азарова, што там каштавала, да? Віталік ведае, які батлы ў нас там былі за яго. Вось, каардынацыйная рада гэта ўжо расчараванне, канешне. А камісіі, калі яны мяне бачаць, калі яны мяне назіраюць на сваіх маніторчыках, я вас люблю, я вас цаную, я вас шаную, і я не магу сказаць ні пра аднаго чальца, што ён працаваў у інтарэсах кагосьці. Такога не было. Так, всех приветствую, кто признался до эфира и о чате Ахиля Минского, и в нашем чате. Не забывайте ставить подобайки, подкрывать каналы, что мы, что Ахиля Минской. И давай опошним на сегодня вопрос. Мы намагаліся выйти ў эфир на 20 хвілін. Віталійчик, одну секунду, я забыла подключить ноутбук. Зараз я вырублюсь. Секунду. То ведаеш, будзе такой нежданчык, што Хелен дзесьці знікла, а гэта просто базова ОБС-ка вырубілась там, што ноутбук сказаў, што ну ты ж сама варона. Так, асцярожна, каб я тут не пашкодзіла ніякія камеры. О, канешне. Навошта Хелен камера? Зараз сябры павярнуся, Хель. Секунду. Так, з табой.
Вот спрашивают о карте с русскими деньгами, я Олегу хочу ответить, что частично да, у карты, по моим сведениям, как и у Еврорадио, и Белсата, по 10 источников финансирования. Поэтому, блин, и у них, и у всех остальных, тут ты куда там не посмотри, блин, везде где-то русский след прошел. Вот. Марк Васильевна написала, да, вас нема, и диаспора у дупі, и не пройшла. Что-то такое. Вот, скажу, что пишет Андрей Заступник, так, раздзьмухання проекта, абмежаванне звоны працы, блокі лісты, працуем і іншае, у партыі ёсць рэгламент. Браліся і прыдбылі документ, второе, разослали усім заинтересованным, и третье, собрали зворотную сувязь. Я зараз не зразумела, патлумач. Ну, типа, за это не хотят видеть, как идет, насколько я понимаю, этот процесс, да, то есть как вот вы собираетесь, принимаете документ, потом рассылаете всем заинтересованным, потом собираете обратную связь. Не, ну відавочна, гэта слухайце, у нас тут ёсць вообще гениальная ідзея, я вам так спойлерну крышачку. Калі мы з юрыдычным аддзелам збіраліся і абмяркоўвалі, як нам лепей арганізаваць экспертызу, адзін гениальны юрыст сказаў: слухай, давай не будзем замарочвацца, давай мы напішам і разашлём увогуле усім, блин, просто вось каму можна, таму і дашлём, няхай яны нам дапамогуць, патлумачым, што у нас крытычная сітуацыя. Вось. Таму будзем нешта думаць, да, будзем, ну, слухайце, рэзалюцыю мы вывезлі, рэзалюцыя гэта адзін з дакументаў, з пакета дакументаў, гэта, ну, шчыра кажу, калі мы пісалі прамову Лахвічу, вось гэта быў трышак, на 16 сторонак прамова, можаце на яго канал зайсці, ён там, я ведаю, падкрыпляў, вось там было круто, таму што там кожнае слово трэба было перавяраць, і мы вельмі шмат выкінулі, таму што, напрыклад, у нас адзін з блокаў быў, што расійскія прадстаўнікі кантралююць сілавыя блокі і ваенныя базы. То бок прыйшла інфармацыя, што нібыта расійскія афіцэры кіруюць беларускімі войскамі. Вось, і нам прапанавалі гэта, вось адзін з элементаў абратнай сувязі, нам прапанавалі гэта ўключыць у прамову. Вось, і мы, калі апрацавалі гэты блок, мы зразумелі, што гэта нерэлевантна, што гэта не працоўны варыянт, што на гэтым вось можна ўсю прамову з 16 сторонак просто зарубаць, таму што, ну, пакуль, скажем так, гэта толькі сведчанне. Мы гэта зазначаем, што расійскія войскі прысутнічаюць на тэрыторыі Беларусі. Вось, мы гэта бачым, мы гэта назіраем, гэта не аспрэчна, але вось, ну, фіксіраваць, што іменно расійскія камандзіры мы на сённяшні дзень не можам. І гэта таксама не адлюстрована ў рэзалюцыі, таму што такой блок у нас быў, мы яго разглядалі, але мы яго адкінулі, таму што мы не знайшлі прамых сведчанняў гэтаму. Вось, неяк так. Шмат ідэяў было насамрэч, калі мы пачнем разбіраць, што там у нас было, гэта просто, канешне. Мы столькі, разумееце, мы же працуем не толькі з тым, што рэальна ёсць, мы бачым гэта наяўна, да, то бок расійскія войскі на тэрыторыі Беларусі, факт. Там, а як пацвердзіць інфармацыйны ўплыў? Вось як вы будзеце інфармацыю, што Расія кантралюе інфармацыйнае поле Беларусі. Мы знайшлі адказ у 2020 годзе, калі расійскія журналісты прыязджалі у Беларусь. Памятаеш, калі масава журналісты пачалі звальняцца з рэсурсаў афіцыйных, і расейцы прыгналі свае журнашлюх, скажем так. І вось, разумееце, сказаць не зрабіць, нам же ж гэта дакументальна патрэбна пацвердзіць. То бок, што гэта факт, а не проста інтэрпрэтацыя чыихці меркаванняў. І вось так праца вядзецца. Да, мабыць, у тебе ёсць яшчэ нешта. Сябры, пытайце ў чаце, што ёсць. Слухай, у мяне так дрэнна сёння камера працуе. Прабачце, гэта камера ўжо проста старая, ёй ўжо 5 год, падаецца, 4 гады, яна ўжо ўсё, ёй ўжо гаплык. Таму будуць відосы пока не вельмі прикольные. Вот, да, Кель, по-честному, мы с тобой на 20 минут выходим в эфир, уже, блин, час мы в эфире, поэтому я думаю, что надо завершать этот эфир.
Вот, ребят, каждый из вас, кто сейчас нас смотрит, не забывайте по поводу поддержки канала, не забывайте поставить просто лайк, пришли просто лайк, поставили и все. Ну, можна яшчэ рэпост зрабіць, альбо каментар Хелен падкінуць пад відэа, ёй вельмі прыемна чытаць. Асабліва, калі вы в PayPal пішаце, сёння мне пісалі і учора пісалі. У PayPal, калі ідзе паведамленне, ну, гэта неймаверна, таму што тебе такое падвоенае задавальненне. Тебе падтрымалі з дапамогай, і табе яшчэ нешта прыемнае, нейкія словы пакінулі. Гэта лайк. Слушай, выпало из мозгов, как этого дальнобойщика зовут, который постоянно, типа, идите, пишите заявления и так далее и тому подобное. А Жылно, слухай, ён мне вынес мозги, замахал. Сябры, пісаць малявы, яно не працоўнае. Патрэбна, вось зараз мы робім комплекс мерапрыемстваў, я просто зноўку не хачу спойлерыць, таму што там вось зараз мы фармуем гэта ўсё дакументальна. Гэта комплексны падход, там будзе ўсё. Там будуць міжнародныя крымінальныя суды, там будуць ваенныя разборкі, да, то бок як Беларусь умудрыліся ўцягнуць у такую крывавую вайну. Гэта настолькі комплексны падыход мусіць быць. Разумееш, калі ён мне кажа, каб я не пісаў паперкі ў Беларусь, дык беларусаў бы не вызвалілі. Ніхера себе думаю. А што ж ты на ўсіх на 1500 беларусаў не напісаў, якія за кратамі афіцыйна пацверджаныя? Олег Жылнов, у мяне да вас пытанне. У вас часу няма 1500 наклепаць? Возьмите, як вы кажете, шаблон і на кампутары просто наберыце 1500 імёнаў. А то будете, разумееце, ну, можа і пазняка пераплюнеце, бачыце, ён толькі одну Паліну Шарэнда-Панасюк дастаў, а вы дастанеце ўсіх. Ну, гэта бред, разумееш? Гэта не... Мы, сябры, мы маем справу з страшэнным, крывавым, дыктатарскім рэжымам. Для іх паняццё гета уся Беларусь зараз за калючым дротам. Вы паглядзіце, што адбываецца. Калі беларусы ўнутры Беларусі гэта, што называецца, гета пражываюць, наша з вами задача зараз усе сілы кінуць на тое, каб людзей выратаваць. Мне пофігу, чым займаецца Ціхановская, мне да сракі, колькі бухае Мартынова, мне абсалютна пофігу, колькі лістоў напісаў Жылнов. У мяне людзі там, внутры краіны, мае людзі, мае сябры за кратамі. Статкевіч у інкамунікады з 9 лютага 2023 год. Сябры, мы 2 гады не ведаем, што з чалавекам. І мы не ведаем, як іх даставаць. Таму, мабыць, варта свае сілы, вось я свае сілы вытрачаю зараз на Беларусь. Так, я працую 5 месяцаў, так, мы не атрымліваем фінансаванне, але вынікам працы нашай каманды стала рэзалюцыя. Сашко, як бы ён ужо не стаміўся, як бы ён, цяжка яму, я гэта разумею цудоўна, але ён яе, што называецца, як ён любіць казаць, на зубах вывез. Ён дадушыў каардынацыйную раду і зрабіў усё належна, каб галасаванне адбылося. 41 чалавек прагаласаваў. Як гэта робіцца? Да, гэта цяжка, але гэта патрэбна рабіць. Калі мы сидзім, яшчэ раз кажу, дупай канапу трымаць, гэта, напэўна, класна, але непрадуктыўна, таму што па вашую душу прыйдуць маскалі. І вы мусіце гэта разумець. Мы мусім гэтаму супрацьстаяць. Я вы ў Украіне, Віталік вы ў Украіне, мы робім усё належна, каб неяк дапамагчы збройным сілам Украіны, гэта цяжка. Гэта пастаянна зборы, гэта, разумееш, мне заўсёды вось абразліва, таму што я калі была на астатняй канферэнцыі, я задалася пытаннем, чаму украінцы мусяць кагосьці пра штосьці прасіць? Вы мусіце ў чарзе стаяць, вось на мяжы мусіць стаяць фуры з зброяй, там, я не ведаю, цягнікі, літакі, ўсё што заўгодна, і прапанаваць, возьміце, калі ласка, нашу зброю. Вось возьміце, калі ласка, яна, максімальна эфектыўная, яна вам максімальна эфектыўна дапаможа. Ніхера, волонтеры с протягнутой рукой дайте на паліва, бо нам медику не за што весці. Вы, прикалываетесь зараз. Не, я не вінавачу сваіх, мае сабралі, дзякуй Богу. Але я бачу зборы, і дзе волонтеры ўжо просто на надрыве кажуць, нам трэба медику загнаць ва Украіну, у нас бабак на паліва няма. Дапамажыце. И гэта посты. Ну гэта капец. Почему это происходит? Все очень просто, В свое время, это вот этому вот наше блогерское сообщество вместе с Белсатами, Еврорадио, Говнорадио и всеми остальными, они не стали вообще волонтерскую вот эту вот помощь, да,
хоть как-то освещать. Фактически волонтерство в наших медиа не существует как таковое, блин. Так же, как и по большей части там что-нибудь скажут о полке Костуся Калиновского, но про все остальные военизированные формирования ничего не скажут. И то за счет того, что полк сам, по сути, развился. Да? По факту, про наших воеров молчат, про наши потери молчат, про наших волонтеров молчат, про все молчат, блядь. И ты сейчас говоришь, хреново идут сборы. Да, они будут хреново идти, потому что, блядь, наша белорусская нация показала, блядь, имеется в виду СМИ, да, в СМИ себя показали с той стороны, что они просто это не показывают. У людей нет информации про это. Так. Да, вот. По итогу, блин, наши белорусские СМИ смотрят украинцы, там, поляки и так далее и тому подобное. У них что выходит, блин, что есть Тихановская, есть там Координационный совет, есть Лукашенко. Помощи нет Украине, ни хера нет Украине и так далее и тому подобное. И от этого делаются вот эти вот выводы. И выводы хреновые в сторону, блин, Беларуси. Ну, вот это по факту. Не просто вот эта вот реальность. Это не то, что это. Люди, зачастую те, которые даже могли бы помочь, они об этих сборах не знают. Так, докладно. Тётки, блин, которые в СМИ сидят, блин, получают по 3 косаря долларов, блин, при этом они никому ничего в жизни не помогали, блин. Пишут всякую хуету, блин. Простите за маты. Меня уже просто бомбануло. Нет, так ты все правильно кажешь, потому что я что, не назираю, что про Беларусь пишут? Что про беларусаў пишут? Что так яны вельмі, ведаеш, вось беларускія СМІ, сябры, каб вы разумелі, я зараз украінскай скажу, щоб українці розуміли, що таке білоруські незалежні СМІ. Це вони нам співчувають, друзі. Я пам'ятаю тільки один випадок, коли Єврорадіо брало в Саші Балаганова інтерв'ю, і Саша Балаганов міг озвучити, що в нього триває збір на дрони. Тоді він збирав на 100 дронів, подається, і його запросили інтерв'ю дати, і він сказав, що в мене триває збір. Решту зборів в білоруських СМІ ви хер побачите. Ви побачите це в Віталіка, у волонтерів. Решту роблять вигляд, знаєте, це називається ІБД, імітація буйної дійності, блядь, щоб їм пропало це все. Жодне білоруське СМІ збори, крім себе, на ЗСУ не відкрило. Я цього не бачила. Якщо побачите, скиньте мені, будь ласка. Зато я бачу, постійно хлопці наші публікують, Каліновського публікують, БДКшники публікують, інші підрозділи, які я веду, той же Волод, вони не спиняються, просто кричать про те, що їм допомога потрібна. Все прекрасно, нікого нічого не хвалює. Ну, дик, пробачте, потім не скуліть. Я не наша аудиторія. Ти розумієш, я ось розмовляю з нашою аудиторією, я веду, що мої сябри закривають мені збори, і сябри мої дороженечки, ось сьогодні писала на Фейсбуку, я вас не маю на увазі, просто хочеться кришечку пошатати эту всю історію, как, обудитеся. Обудитеся. Ви не розумієте, що погроза яна значно ближче, чим вам подається. І дякую моїй команді, яка мене підтримує. Щиро дякую. Хотіла так само сказати, да. Я к тебе уже сватаю. Жалко, Хелен замужем, думаю, была бы шикарная пара. Понятно? Чего нас постоянно сватают? Хелен замужем? Хелен не замужем. Кто сказал, что Хелен замужем? Хелен не замужем, и замуж не збирається. Романі, Хелен ще й замуж, і этот в галстуке, пробачте. Ні, дякую щиро. Хелен про працу. А хто буде рятувати з Білорусі, як не Хелен? А ви прикиньте, і гэта у трусах ходять мимо. Мне тут 2 бойца ходят уже. Не надо мне. Я на это не подписывалась. Итак, ребят, мы вот честно собирались на 20 минут. В итоге, уже... Да, мы с тобой годину 15. Пошли кто спать. Хотя я зараз тебе спойлерну. Мне Женя написал. И он ведает, что я уже все, я вот такая, знаешь, вот такая все, никакая просто. И он мне пишет, так, все, на сегодня хопить, я ему документы скинула, он мне пишет, на сегодня хопить, иди спать. Так что я с тобой там и балытыкаю так спокойно, потому что мне начальник написал, что можно идти отпочивать.
Але я не пойду адпачываць, на мяне заўтра будзе абражацца, што я опять ноч сидела. Але ты разумееш, я так гару зараз працы, што мне трэба бегом, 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 бегом. Я понял. Гэта будзе бомба-ракета Беларусі, я вам абяцаю. Калі гэта праканае, гэта будзе, сябры, бомба-ракета, я вам абяцаю. Хелен вельмі стараецца. Вось реально. Я зараз так вы разумееце, у мяне ж український дух. Мене українці піднаторили, що називається, що ми нація, ми сильні, ми міцні, ми потужні, нас ніхто не подолає. А я ж білоруська там, частково, да? У голові десь там, білоруський дух ж не вибивається. І я така на вось гэтых рэях, ведаеце, ми ж міцні, ми ж потужні, ми такі білоруси, офігенні, ми класні білоруси, ми все здолеем. Так что не страчайте надзей ни ў коем разе, потому что на тым баку у нас люди. Я вас вельмі прашу, не забывайте про тых, хто застаўся ў Беларусі. Асабліва про тых, хто сидзіць. Послухайте Полину, я не могу, я рыдаю. Я просто, мне так больно за яе, що капец. І про Вікторію Кульшу, якая сидзіць і якую катуюць зараз. Памятайце про іх. Падтрымайце беларускія праекты, якія результатыўныя, якія выніковыя, якія скіраваны на Беларусь. Калі ласка, вельмі просім. Про нас вы на Еўраблядзеў не пачуеце, і Белзад про нас таксама не напіша. Зато мы можем ходить друг к другу в эфиры и так далее. Да, і рабіць лукашыстам нервы, я з тобой цалкам згодна. Падтрымайце Лахвіча, таму што ён вельмі стараецца, я гэта бачу. І мне гэта шчыра кажу, вельмі імпануе. Я ім ганаруся, ты разумееш? Вось ты ж чуеш, што я ім нереальна ганаруся. Я ім нереальна ганаруся, таму што ён вывозіць такой офігенны праект. Мы ж там толькі юрысты, ведаеш, мы такія. Мы называемся, сябры, я вам скажу, мы называемся група ананімных юрыстаў. Вось. То бок мы яму падаем дакументы, а ён ужо на сябе ўзваліў усю гэтую публічную працу і трымае ўдары. Мне падаецца, у яго гэта класна атрымліваецца. Вось. Так што ён заслуговуе на каментар добры пад відэа, які ён публікуе, якія тычацца интервенцыі. Итак, ребят, спасибо большое за то, что вы все пришли. Я в очередной раз пытаюсь все-таки завершить этот эфир, потому что уже час 11 мы в эфире только по моему счетчику, по твоему уже, наверное, час 20. Да. Вот. И тем не менее, ребят, не забывайте поддерживать канал Хелен Минской. Дякую, сябры. Я тебя сейчас перебью. Я зараз на ресурсе, якой дае мне магчымасць выказацца. Я ему казала сьогодні, Віталік, я не нафарбаваны, у мяне няма прычоскі, я ўвогуле хожу ў дранай майкі. Ён кажа, будуць бабкі, будзе нармальным. Не, як ты напісаў, што мы як Зеленскі зараз, да? У нас няма касцюмаў. Я кажу, пашлі, у нас няма касцюмаў, трэба працаваць. Я табе шчыра дзякую, таму што ты вось якраз такі з катэгорыі тых, хто не проста дае магчымасць сказаць, а яшчэ і запрашае на эфіры, кажа, пашлі паздавалі працаваць, што называецца. Так што, калі хаціце пачуць шчырасць, калі хаціце пачуць праўду, цікавыя праекты, да Віталіка падпісвайцеся на канал. Я тут часцей за ўсё бываю, мяне не запрашаюць гэтак званыя афіцыйныя і неафіцыйныя. Не, афіцыйныя СМІ мяне, дарэчы, часцей публікуюць. Слухай, толькі зараз дашло. Гэта ж мяне лукашысты часцей публікуюць, чым незалежныя беларускія СМІ, прыкінь. Послушай, я, во-первых, написал, плевать, держим марку Зеленского, когда закончится война и будут деньги, тогда и будут шмотки. Вот. Да. Это то, что я написал. Когда мы перестанем, помогать всем подряд, точно. Вот, не надо будет уже этого делать, то появится. Вот. Дякую, дорогенькі. Бачу вас у чаті, дякую. Могу сказать так, что да, там всякие тухлые сливы и всякая остальная дребедень, быстрее выпишут там, где тебя либо меня бомбило, понимаешь, выдерут, чтобы я Светке с этим бегали. У меня, кстати, давно уже есть такая, скажем так, как-то подозрение, да, что канал «Желтые сливы, тухлые паразиты», да, ведут кто-то из наших псевдодемократических пидоров, знаешь почему? Не ведаю. Потому что
как ты не спросишь, там все вот эти вот чудики типа там Беспалова и всех остальных, да, они всегда знают, что написано на желтых сливах. Всегда. То есть вот на все 100%. Я не буду тут, ведаеш, я не ведаю. Шчыра, я не веду дакладна. І з чекістамі не супрацоўнічаю таксама дакладна. Блин, понимаешь, в чем фишка? Потому что я же читаю все вот эти вот там Леончик и так далее. И у них такое, знаешь, кто-нибудь начинает там в Фейсбуке там что-то писать, они сразу же пишут: ты что, хочешь на желтые сливы попасть? И я такой: опа, блин, ребята, блин. То есть Леончик угрожает людям, что они попадут на желтые сливы. Это вот интересно для меня. Давай так. Есть повод задуматься, а не Леончик ли ведет? Потому что если мы заходим на тухлых паразитов, мы видим одно. Боже, ты такие назвы мне кажешь, я нават таких не ведаю. Тухлые паразиты — это желтые сливы. Вот. Если мы забиваем в поиске по их каналу Леончик, ни одной статьи нет за все это время. Ни одной. Поэтому у меня есть впечатление, ведаешь, что... я подозраю, что Машэнскага таксама рэзалюцыю не галасавалі, таму што хто-то каму-то что-то насыпал. Але ў мяне няма прамых доказаў, таму, сябры, я не буду казаць, хто каму чего насыпал. Але мы абавязкова дакапаемся да праўды. Ведаеш, украінцы ў гэтым пытанні, яны прасунуліся вельмі далёка, яны мне пастаянна кажуць: факты. Стварыце свой аналітычны цэнтр. Я кажу: да у нас ёсць расследователи, у нас ёсць асінтары. Не, вы мусіце браць вось гэта ўсё, што называецца, заглоткі і проста душыць. Вось, так што дай Боже вам сілаў і натхнення, што называецца, для працы, таму што, ну, я шчыра кажу, у нас вельмі мала журналістаў-расследавальнікаў, асінтараў, і я шчыра кажу, твая інфармацыя, яна час ад часу вельмі дапамагае. Калі ў мяне вынікаюць пэўныя пытанні па персонах, я звоню Віталіку і кажу: а ну раскажы мне пра гэтую ляць. І ён мне ўсё выкатывае. А ніводнага разу не было промаху, што называецца, з доказамі, з фактамі. Так што давай я буду пісаць дакументы па лукашыстах, а ты мне будзеш у гэтым аказваць непасільную дапамогу, таму што частка тваіх дакументаў у маіх дакументах. І вось гэта такой узаемны абмен, што называецца. Ну тогда что делать? Так, уратаваць Беларусь, што рабіць. Так што, беларусы, не страчаем надзею. Беларусь у складзе еўрапейскай сям'і гэта канстанта. Проста нам з вамі зараз патрэбна папрацаваць і выдзернуць нашу краіну з лап краіны інтэрвента. А ў будучыні, я спадзяюся, мы давядзем, што ў Малдове, у Грузіі, у Украіне і ў Беларусі прыменена гібридная форма акупацыі, і таму, што калючы дрот, ров з кракадзіламі, ось такі катапульты, што называецца, з нейкай палючай жидкасцю, каб стаялі ўздоўж межы. Вось, давай наступны раз я табе распавяду, што ўратуе Беларусь. Хочаш, табе цікава будзе? Окей. Во, у наступнай недзелі ён мяне запросіць, сябры. Я дамовілася. Дзякуй. Хорошо. На наступную неделю есть планы 2 эфира провести. Один с тобой, другой Бульбу позову. Я тебе прапаную, запрасі, калі ласка, у эфір прафесара Юрыя Буздугана. Ён геапалітык ва ўкраіне, і ён больш за мяне. Я проста, ты разумееш, я у яго беру кансультацыі, і я не магу так разгорнута і так прафесійна, як ён, распавесці і супакоіць. Вось я табе прапаную Юрія Буздугана запрасіць, я магу з ім дамовіцца, ён дасць табе вельмі класныя адказы, і не проста свае меркаванні, а ён давядзе гэта на фактах. Да, без вопросов. Я за. Ты вирус, типа, не Виталий. Вирус — это моя пекуха самого там, я не помню, хреново туча. 19-го года. Какой 19-го? Вирус, пекуха, я не знаю, наверное, лет 17-16. Не, ну, я про канал зараз скажу. Я про тебе даведалася у 20-м году. Канал? Так. Мой. Нет, у меня канал в 20-м году, я еще на радио 97. Не, я тебе доведалась, про тебе доведался в 20-м году. Да, про меня это ты сама вела стрим, где так. На мой пикет пришла. Я была короче, я створила вирус, и я его запросила на интервью, и он мне дал комментарий и стал ведомый.
Все, пабеглі працаваць, карыці. Сябры, я вас люблю, дзякую вам шчыра. Бачу, хто піша мне ў чаціку. Я вас, Раймонда, не збегаем да віруса. Я вітаю тваю аўдыторыю, шчыра дзякую за падтрымку. Калі ласка, падтрымайце тых, хто ні ад каго не залежыць, таму што як толькі мы пачнем залежыць, мы ператварымся ў тое, прасціце, прабачце, якое вы назіраеце на сваіх маніторчыках рэгулярна. А мы так не хочам. Мы хочам быць і далей сумленнымі. Все. Всем спасибо, всем пока. Люблю. Папа. Жыве Беларусь і слава Украине. Героям слава, живи вечно. И вольно. Самое главное, вольно. Зробім.